У гарадзішчы Докшыцкага дэканату асвяцілі капліцу ў гонар святога Антонія Падуанска. Падзея адбылася ва ўспамін на тае святога, які адзначаецца 13 чэрвеня. Асвячэнне здзейсніў генеральны вікарый віцебскай дыяцэзіі ксёндз-прылад Францішак Кісель. Таксама ў гэты дзень ён удзяліў сакрамент канфірмацыі 21 верніку. На пачатку вернікі сустрэлі святароў перад капліцай, уваход у якую быў прыгожа аздоблены пялёсткамі кветак. Ваш прыезд да нас стаўся вялікай радасцю і сапраўдным цудам. Мясцовасць наша ціхая, спакойная, прыгожая. На ўрачыстасць прыбылі ксёндз Францішак Кісель у якасці прадстаўніка біскупа Віцебска, ксёндз Олег Півавар, пробашч парафіі ва Ўкалаце, да якой належыць гарадзішча, а таксама ксёндз Павел Самсонаў, пробашч Дунілавіч, які паходзіць з Ваўкалацкай парафіі. На самым пачатку святой імшы ксёндз-прылад Францішак Кісель пасля малітвы асвяціў будынак капліцы. Ён жа і цэлебраваў святую імшу. І спашлі дапамогу тваю ўсім, хто цябе кліча. Трэба адзначыць, што будынак храма быў цалкам запоўнены вернікамі. Шмат людзей жадала прысутнічаць на гэтай урачыстасці, нягледзячы на спякотнае надвор'е, якое стаяла ў гэты дзень. Слова да вернікаў прамовіў ксёндз Павел Самсонаў. На пачатку ён адзначыў, што яму прыемна прамаўляць у сваёй роднай парафіі на гэтай двайной урачыстасці, асвячэнні капліцы і ўдзяленню сакраменту канфірмацыі. Ксёндз Павел заклікаў вернікаў несці Евангелле іншым людзям. І гэта не значыць літаральна хадзіцца святым пісаннем па хатах. Гэта можна рабіць прыкладам свайго хрысціянскага жыцця, сваімі добрымі ўчынкамі, як гэта рабіў святы Антоній. Святар звярнуў увагу, што ў нашым жыцці мы часта можам гадамі не размаўляць з суседзямі, пасварыўшыся за нейкай дробязі. І пры гэтым мы ходзім у храм і лічым сябе вернікамі, а прабачыць іншаму чалавеку не можам. Ксёндз Павел нагадаў вернікам словы малітвы «Ойче наш», дзе гаворыцца: «Прабач нам, як і я прабачаю. Калі я прабачаю крыўду, калі я прабачаю якоюсь непаразумение, то и Бог мне прабачыць. А калі я затрымоўваю, то і мне будзе затрымана». Ён заклікаў памятаць пра гэтыя словы і задумвацца над іх сэнсам, а не проста прамаўляць іх на аўтамаце. Звяртаючыся да кандыдатаў да канфірмацыі, святар нагадаў ім пра дары Духа Святога, заслужыць якія мы можам толькі сваім добрым хрысціянскім жыццём. Пасля гаміліі генеральны вікарый удзяліў сакрамент канфірмацыі прыгатаваным для гэта вернікам. Пакой з табой. Антоній, прийми знак дару Духа Святого. Супакой з тобой. На заканчэнні імшы Людміла Кацейка ад імя ўсіх вернікаў выказала падзяку святарам. Мы все вельмі шчаслівыя, таму што дзень гэты ў нашай парафіі асаблівы. Мы яго чакалі доўга. Паверце, упершыню капліца ў гарадзішчы пачала арганізоўвацца 11 год таму назад па ініцыятыве ксяндза Пятра. Тады гэтая каплічка размяшчалася ў доме нашай прыхажанкі Сварцевіч Баляславы Рыгораўны, дзе збіралася моладзь, якая рыхтавалася да першай камуніі. Затым туды пачалі прыхадзіць людзі ўжо пажылога ўзросту, якім было цяжка дабірацца да касцёлу. І так праз некаторы час мы перайшлі маліцца ў іншы будынак. Таксама там раней была школа наша базовая гарадзішчынская, пазней было праўленне калгаса. Затым гэты будынак пуставаў, мы туды перамясціліся, маліліся і верылі у тое, што ўсё-такі некалі прыйдзе той час, калі ў нас будзе свой будынак капліцы. І варта сказаць, што Бог нас не пакідаў. Нам паслаў Бог ксяндза Олега Півавара, які
узначаліў будаўніцтва капліцы, і справа зрушылася з месца. Праўда, працы было шмат, таму што ў гэтым будынку былі толькі сцены, і вось на працягу недзе 2 гадоў мы змаглі гэты будынак адрамантаваць і здзейсніць сваю мару. Таму, ксёндз Олег, самыя шчырыя падзякі, нізкі паклон ад усіх вернікаў нашай парафіі, у першую чаргу вам канфірмацыі, праз які Дух Святы ўмацоўвае нас у веры і яднае з Христом. І за гэтую магчымасць мы дзякуем вікарыю генеральнаму Віцебскай дыяцэзіі ксяндзу прылату Францішку. Паважаны ксёндз Францішак, мы удзячны вам, што вы да нас прыехалі, што вы моліцеся за нас, перажываеце за нас. Мы удзячны вам за пасвячэнне капліцы. Няхай добры Бог асвеціць шчодрымі ласкамі ваш шлях, адорыць здароўем, спашле вам моц духа, натхненне, цярпенне і вытрымку на доўгія гады. Ну а мы будзем ізноў рады бачыць вас у сябе ў гасцях. Прыміце нашы віншаванні, пажаданні. Мы таксама выказваем падзяку усім ксяндзам, якія Закончылася ўрачыстасць бласлаўленнем, якое ксёндз Францішак удзяліў вернікам як афіцыйны прадстаўнік біскупа Віцебска. И Сын, и Дух Святый.